Лукашенко дал наказ новому министру. У тебя, Руслан, другого пути нет. Или умереть. Падтрымка пратэстаў ад прэзідэнта. Знікаюць не толькі людзі, але і каровы. Магілёўшчына вырвалася наперад. Хто вінаваты ў падзенні курса рубля? Это временное явление. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ў нашым сённяшнім выпуску. Пачынаем. Вярнуўшыся з саміту ў Астане, які акрамя гучных заяў ды пагроз нічога не прынёс, Лукашенко адпачыў і пачаў новы тыдзень з чарговага ператрахавання сваіх кадраў. У выніку новага міністра займела культурнае ведомства. Міністрам культуры быў прызначаны Руслан Чарнецкі. У адрозненне ад многіх калег, у 2020 годзе ён адкрыта падтрымліваў Александра Лукашэнку і выказаў сваю адданасць. Гэты палітычны курс прынёс яму месца ў палаце прадстаўнікоў, дзе ён працаваў менш за год. Цяпер Чарнецкі змяняе дэпутацкае крэсла на пасаду кіраўніка Міністэрства культуры. Спалучаць абедзве пасады немагчыма, таму ў палаце прадстаўнікоў з'явіцца вакансія. Але балота без чорта не будзе. Кагосьці знойдуць на дэпутацкае крэсла. Папярэдні міністр культуры Анатоль Маркевіч не меў досведу ў сферы культуры і прыйшоў на пасаду з Навагрудскага райвыканкама. Пры ім актыўна ўкараняліся чорныя спісы дзеячаў культуры, якім забаранялася выступаць у Беларусі. Нягледзячы на гэта, некаторыя прарасейскія актывісты, як Вольга Бондарова, крытыкавалі Маркевіча за недастатковую радыкальнасць у правядзенні яго палітыкі і патрабавалі яго адстаўкі. Відаць, Бондарову і меў на ўвазе Лукашенко, калі пашкадаваў міністра. Я всегда жалею министра культуры в том плане, что ему приходится такой натиск выдерживать, что... Цяпер ад Руслана Чарнецкага чакаюць новага падыходу да кіравання культурнай сферай краіны, хоць яго прызначэнне ўжо выклікала шмат абмеркаванняў. Лукашенко ж даў наказ новаму кіраўніку сферы культуры. У тебя, Руслан, другого пути нет. Или умереть, или навести порядок в этой сфере. Лукашенко паўтарыў цытату Леніна пра самае важнае мастацтва і загадаў новаму міністру навесці парадак у кіно. Што ж, пабачым. Галоўнае для яго з Бондаровай не пасварыцца, бо атрымоўваецца, што яна нават Лукашэнкам кіруе. У апошнія дні значныя падзеі адбываюцца ў Грузіі. 28 лістапада прэм'ер-міністр Іраклій Кабахідзе абвясціў аб прыпыненні перамоваў па ўступленні Грузіі ў еўразвяз да 2028 года. Гэта заява выклікала масавая акцыя пратэсту ў Тбілісі, Батумі, Зугдзідзі і Кутаісі. У Тбілісі пратэстоўцы перакрылі праспект Руставелі і сабраліся каля парламента. Паліцыя ўжыла вадамёты і слезацечны газ для разгону дэманстрантаў, што прывяло да сутыкненняў і затрыманняў. Некаторыя ўдзельнікі акцыі атрымалі траўмы, у тым ліку журналісты. Прэзідэнт Грузіі Саламе Зурабішвілі раскрытыкавала рашэнне прэм'ер-міністра, назваўшы яго канстытуцыйным пераваротам. Яна падкрэсліла, што такі крок супярэчыць інтарэсам краіны і еўрапейскага курсу. Еўрапарламент таксама адрэагаваў на сітуацыю, не прызнаўшы парламенцкія выбары ў Грузіі свабоднымі і справядлівымі. Дэпутаты заклікалі правесці паўторныя выбары на працягу года пад міжнародным наглядам і разгледзець магчымасць увядзення санкцый супраць адказных асоб. Пратэсты працягваюцца, нягледзячы на жорсткія меры з боку праваахоўных органаў. Сітуацыя застаецца напружанай і грамадства чакае далейшае развіцця падзей. Застаецца толькі пажадаць перамогі прыхільнікам еўраінтэграцыі ў Грузіі. Згодна дадзеных дзяржаўнай статыстыкі адзначаецца зніжэнне пагалоўя буйнай рагатай жывёлы ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. За 10 месяцаў гэтага года ў параўнанні з аналагічным перыядам года мінула зніжэнне склала ад 2 до 3%, а ў роднай вобласці Лукашэнкі Магілёўскай амаль 5%. За гады кіравання Лукашэнкі пагалоўе буйнай рагатай жывёлы скарацілася ў Беларусі больш як на 22%. Трэба адзначыць, што за гэты перыяд скарацілася не толькі колькасць жывёлы, але і колькасць людзей. За 30 гадоў насельніцтва краіны скарацілася больш як на 1 мільён чалавек, а калі браць сельскае насельніцтва, то амаль на 1,5 мільёна. І гэта без ніякай вайны, і згодна статыстыкі афіцыйнай, якая ўлічвае і тых беларусаў, што з'ехалі з краіны. Нядаўна ў Клімавічах Лукашенко казаў, што карове варта паставіць помнік. В загашниках мы корову держать не можем. Корова должна быть во дворце. И не потому, что это наше спасение. Вообще,
Я вот думаю, что такому животному, как корова, надо поставить в Беларусь памятник. Вось каля палаца Рэспублікі і варта паставіць помнік. А то такая пустка пасярод сталіцы. Я папрасіў штучны інтэлект зрабіць праект новага помніка. І вось што мне прапанаваў. Адзінае, што калі Лукашенко пакіруе яшчэ з дзясятак гадоў, то ты помнік можа выглядаць як пасмяротны, бо ў краіне не застанецца ні кароў, ні людзей, каб іх даглядаць. Згодна той жа статыстыкі Белстата адноўлены спіс самых дэпрэсіўных і бедных раёнаў краіны. Шаркаўшчынскі раён, які гадамі ўтрымліваў першае месца, зараз перамясціўся на другое, падзяляючы яго з Мсціслаўскім раёнам. Усяго ж у этой дзясятцы 7 раёнаў Магілёўскай вобласці, 4 Віцебскай і 2 Гомельскай. Як бачым, за гады свайго кіравання Лукашенко такі вывеў сваю родную вобласць у перадавікі. Хаця з саміх раёнаў паведамляюць, што няма там такіх зарплат. Большасць да 1000 не дацягвае. Хутчэй за ўсё статыстыка выправілася дзякуючы зарплатам чыноўнікаў, удзельная вага якіх адносна работнікаў увесь час расце, як і сілавікоў, дарэчы. Што ў Беларусі расце найлепш заўсёды, гэта курс долара. Апошнім часам яго курс усталяваў новы рэкорд, перавысіўшы адзнаку 3,5 рублі за долар. Але прэм'ер-міністр Роман Галоўчынка ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання супакоіў беларусаў, назваўшы гэтыя з'явы часовымі. Это временное явление. А вінаватым ва ўсім ён зрабіў Дональда Трампа. Это ён трасе фінансавы рынок, як і грушу. На фоне прихода или объявления итогов президентских выборов в США, который избранный президент продекларировал лозунг в очередной раз «Сделать Америку великой». Ну и такие посылы, они, конечно, воздействуют на международный финансовый рынок. То есть все ожидают, что доллар будет более сильным. Соответственно, фьючерсы валютные уже учитывают эту поправку. Они вполне потом могут отыграть назад. Асноўную увагу, паводле Галоўчынкі, Беларусь цяпер надае расейскаму рублю і кітайскаму юаню, як валютам асноўных гандлёвых партнёраў краіны. Адносна долара Галоўчынка адзначыў. С учетом того, что наш валютный курс плавающий, у нас рыночное ценообразование, поэтому, соответственно, белорусский рубль автоматически сдевальвировался немного к доллару США. Но я подчеркну, что все время до этого белорусский рубль укреплялся к американской валюте. І сапраўды ўмацоўваўся. Вось у 2000-м курс долара дайшоў до 1 000 000 рублёў. Потым долар стаў каштаваць 1000. У 2016-м быў ужо 20 000, а пасля стаў каштаваць усього 2 рублі. Няўжо так эканоміка вырасла? Ды не, проста Лукашенко навучыўся своечасова адкідаваць нулі, абнуляцца, так бы мовіць. А як цікава, корэспандэнтка задала пытанне. Вторую неделю у нас доллар укрепляется к белорусскому рублю, а также к российскому рублю. Вось яно як. Аказваецца, не рубель зваліўся, а долар умацаваўся. Усё па орэлу. І калі курс долара вырас, то вось яблыкам і моркве не пашанцавала. Іх ураджай аказаўся значна меншы, чым чакаўся. Таму і дазволілі іх бяспошлінна ўвозіць у краіны мытнага саюзу. Пра гэта заявіў міністр Еўразійскай эканамічнай камісіі Андрэй Сляпнёў. Як жа так? Яшчэ ж гадоў з 10 таму іх бульдозерамі закопвалі ў зямлю. Маўляў, свайго заваліся. Але заваліўся ўраджай. Хаця, гледзячы на загалоўкі, радуешся. Хоць нешта ў Беларусі ды вызвалілі. А вось Фінляндыю свой час вызваліць не атрымалася. І дзякуй Богу, а таксама мужнасці фінаў. 85 гадоў таму, 30 лістапада 1939 года, Савецкі Саюз напаў на Фінляндыю, пачаўшы так званую зімовую вайну. У той жа дзень, 30 лістапада, савецкія самалёты нечакана скіравалі сотні бомбаў на цэнтр горада Хельсінкі, забіўшы да 200 чалавек і сотні параніўшы. Разбурэнні закранулі шматлікія будынкі, у тым ліку жылыя дамы і тэхналагічны інстытут. Маршал Маннергейм апісаў той дзень як ясны і сонечны, калі людзі спяшаліся на працу і дзеці ішлі ў школу. Савецкія самалёты наляцелі з боку Эстоніі, прывёўшы да пажараў і хаосу. У вакзале, дзе людзі чакалі эвакуацыі, узнікла страшная паніка. Між тым, савецкі наркам замежных спраў Вячеслав Молатаў у радыёвыступе заявіў, што савецкая авіяцыя не бамбіць, а дастаўляе гуманітарную дапамогу. Тады ж з'явілася гэтая песня. А нет молотов,
нет молотов, полегче enemmän kuin itse Bobrikov. А таксама тады ж нарадзіўся выраз коктейль Молотова. Вайна закончылася ў сакавіку 1940 года. Фіннам тады хоць і давялося саступіць частку тэрыторый, але незалежнасць краіны яны адстаялі. На этой вайне ваяваў і мой дзед Стефан. Яму пашчасціла вярнуцца з жывым, але ў 1944 ён загінуў каля роднай хаты ад рук ваякаў з беларускай краёвай абароны. Так што хатынь ён не паліў, як напісаў мне аднойчы нейкі злы каментатар. Дык вось, калі б маршал Маннергейм дазволіў Сталіну тады, у 1939 ператварыць Фінляндыю ў фінскую савецкую рэспубліку, то яна б зараз стала такой жа квітнеючай, як Карэлія. Але фіны тады палічылі за лепшае загніваць у Еўропе, чым квітнець у Расіі. На этом у нас усё. Да сустрэчы ў чацвер. Дзякуй за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!